Уже ў 12 стагоддзі уже былі вядомы гатункі воска, не просто там воск і воск. Это там першы, другі, трэці, чацвёрты, там нават да 6 даходзіла. І асобна вашчына, пры тым, што першы это быў белы, амаль што белы воск, самы чысты, это самы каштоўны. Там 10 пудоў воску. Это один вот купец, который вось якраз просто сваім словам бярэ па сутнасці пазыку або такі, як это сёння свопы, да, называюць, нафту. Калі кажа, што я вам привезу і вы там можете купіць, да. Вось такія 10 пудоў 160 кілаграм, не так мала воска. Я ў сваёй практыцы колькі я сабраў? Ну, за сваі там 6 гадоў, як я збіраю, да, выбіваю гэты воск, то я, можа, кілаграмы 4 толькі сабраў. Калі было вяселле, ладзілася вяселле, таксама яе выкарыстоўвалі. Калі ж зноў жа пахавання давалі нябожчыку ў рукі гэтую свечку. А пры тым, што бортнікі любілі даваць воск і свечкі даваць маладым падчас вяселля, і зусім не любілі даваць гэта нябожчыку. Добрый дзень, шаноўнае гаспадарства, з вами падкаст «Так склалася гістарычна» і я, Дзягіль Ганна. Сёння у нас у гасцях бортнік, папулярызатар гэтага старажытнага промыслу Іван Восіпаў. Добрый дзень, Іван. Добрый дзень, Ганна, добрый дзень, паважаныя слухачы. Ну што ж, пачнем. Пачнем. Так, перш чым мы перайдзем, уласна, так мы пачалі без уступаў, фактычна, я, звычайна, яшчэ нешта там гавару пачатку, а тут з месца ў кар'ер, як гаворыцца. А цяпер уступ. Гэты выпуск быў створаны пры падтрымцы онлайн-гіпермаркету 21 век Бай. І ў сярэдзіне выпуска вас чарга невялікая наша сумесная рубрыка. Не пераключайцеся, я там стараюся розныя цікавосткі расказваць. Мы ўжо сустракаліся з Іванам у даволі давно, напэўна. 2 гады таму. 2 гады таму, так. І тады вы расказвалі ў цэлым пра бортніцтва, ў цэлым пра ваш праект, вельмі цікавы. Скажіце, ласка, што, можа быць такое пытанне, што новага з'явілася ў вашым праекце за гэтыя 2 гады? Тут, мне здаецца, самае галоўнае, што пчолы прилетелі, яны селі. Супер. Ось, это першае. Па-другое, ўсё ж такі вельмі шмат быў набраны такі, як это называю, не ведаю, сучасныя тэхналогіі у старажытнага промысла, па сутнасці. Я нарэшце зрабіў такую інфаграфіку або візуалізацыю дадзеных па назіранню за апошнія 10 год, 8 год, менавіта па пчолах, па вотчыне сваёй. Гэта такой больш навукова-даследніцкі матэрыял або дадзеныя назіранне, менавіта не назіранне, з рознымі з'явамі. Напрыклад, дзе селі пчолы, на якой вышыні былі там калоды, колькі адлегласць гэтых калод або вуляў да вады. Розныя параметры, такія больш. Зноў жа, это не сам я прыдумаў, я ровар не прыдумаў. Я паглядзеў навукоўцаў, якія займаюцца дзікімі пчоламі, і проста пераклаў гэта на сваю вотчыну, на сваю мясціну. Ось, і з гэтага часу я збіраю далей, каб ужо можна было праз некалькі яшчэ год там уже нейкія вынікі, высновы рабіць гэта ўсё. Ось. А яшчэ я бачыла, што вы, напэўна, год таму, можа менш, апублікавалі серыял пра бортніцтва. Да, гэта... Я ўжо, бачыце, забываюся, бо я ў гэтым серыяле жыву, можна сказаць. Реаліті-шоу у вас. Да, я толькі там не галоўны герой, конечно, а больш уже такі шэры кардынал. Ось, да, гэта мінулы год, это весной мы ўсё ж такі камандай вырашылі падзяліцца супольнасцю, грамадствам падзяліцца тымі матэрыяламі, якія мы назапасілі за 2, 3, 4 гады экспедыцыі, бо ўсё ж такі лепш, чым носьбіт і той чалавек, які данёс да нас гэту спадчыну і гэту культурны код або бортны код, ніхто не скажа лепш, таму вырашылі зрабіць такое. І ўсё ж такі, зноў жа, вярнуць, мы звычайна так і робім, мы вяртаем тое, што мы сабралі, тое, што мы з людзьмі пагаварылі, з дзедамі гэтымі бортнікамі, мы вяртаем, і зноў жа, гэта да іх саміх і іх нашчадкаў, каб яны таксама маглі гэта паглядзець, і это захавалася. Таму это такі прэцэдэнт, можна так сказаць. Так, вельмі цікавы праект. Калі нехта не бачыў, то гэта фактычна відэазапісы экспедыцыйныя рэальных інтэрв'ю з рэальнымі бортнікамі, якія можна
дзе яны расказваюць, паказваюць пра гэты промысел. І гэта апублікавана на YouTube. Вельмі цікава. Я аставлю спасылку ў апісанні, рэкамендую ўсім паглядзець. Да, і калі вельмі цяжка, конечно, гэта глядзець, у сэнсе 11 гадзін не кожны можа асіліць, але я зрабіў так, каб это было больш зручна, гэта вельмі дэталёвы змест, дзе можна кожны момант просто паглядзець, пра што тут кажа, там пра мядзведзя ці там пра пчалу. А самае галоўнае гэта людзі, якія у 21 стагоддзі, да, 2018, 17, 19 годах, гэта людзі яшчэ да гэтага часу кажуць тымі тэрмінамі і з тым падыходам або з той якраз культурнай установкай, якая была там і 500 гадоў, 1000 гадоў таму. Гэта галоўнае паслухаць і пабачыць гэта, як людзі кажуць. Класныя навіны. Я лічу, я вельмі рада, што ваш праект развіваецца, але сёння мы пагаворым не пра вось гэтыя навінкі, чым вы займаецеся, а мы сканцэнтруемся на крыху іншай тэме. Мы сёння будзем гаварыць пра воск. Не пра мёд, а пра воск. Да? Скажіце, ласка, чаму вы прапанавалі такую тэму, чаму вось воск? Звычайна ж чакаем мы ад пчол мёду, а тут воск. Я і сам чакаў мёду ад пчол, але ж першы мой спробы глядзення пчол, так званы, это ўсё ж такі здабыча воску атрымалася. Больш, чым мёду. Не, на самой справе і гэта праўда, і ўсё праўда. Мы все чакаем, мы все ведаем воск, а што такое воск, да гэтага часу не разабраліся. Я з воскам сустрэўся, ў сэнсе з воскам, гісторыі воска сустрэўся яшчэ на сваім першым курсе, калі пісаў курсавую па знешні і ўнутраны гандаль на тэрыторыі Беларусі 9-12 стагоддзя, і там якраз першае, што сказана, што з тэрыторыі Беларусі вывозілася мёд, футра або скор, і воск. Все, 3 прадукты. Ну і, конечно, з тых часоў яшчэ у меня все сидзела ў галаве. Мёд і воск, мёд і воск. І толькі некалькі гадоў таму я ж вывучаў, я чытаў кнігі, там некія крыніцы вывучаў, все пра гэты воск, мёд, знешні, ўнутраны гандаль, все розныя аспекты звязаныя з менавіта як прадуктам. Не як пчолы гэта вырабляюць, біялогія, адкуль это бярэцца, а менавіта як прадукт, які звязвае людзей і вот дзікую прыроду. І у выніку толькі 5-3 гады таму я не знайшоў, дайшоў да такой ступені, што зразумеў, што воск быў нашмат даражэйшы, чым мёд. Не больш каштоўны па сутнасці. А вось да гэтага падкасту я, прачытаўшы там некалькі крыніц гістарычных у асноўным і не толькі, зразумеў, што гэта прадукт, які недацэнілі не ў свой час, а ў сэнсе сёння недацэнілі. І яго гістарычнае значэнне, яго там культурнае і экалагічнае значэнне. Ну, давайте паговорым пра воск. Да, значит, ну, воск, нам здаецца, што гэта ўсяго там, ну, свечку з воску зрабіў і ўсё на гэтым. Або нейкі кавалак гэтага воску пабачыў, і на гэтым ўсё скончана вся гісторыя. Але на самой справе воск аказаўся такім прадуктам, які ўвайшоў у культуру нават больш, чым самі, можа, людзі. Бо, напрыклад, тыя ж самыя фрэскі, малюнкі, жывапіс увесь, который быў старажытна-антычны, ён увесь, ну, скажем так, з кавалкамі воска. І з тэрыторыі Беларусі, з кавалкамі воска, і з іншых краін. Это не абавязкова мы там пастаўлялі гэта ўсё. Але старажытныя рымляне, старажытныя грэкі, егіпцяне, все выкарыстоўвалі воск для сваіх патрэб. Некаторыя, ну, рымляне рабілі маскі васкавыя, у сэнсе пахавальныя маскі. Старажытныя грэкі выкарыстоўвалі і як формы для адліву, архітэктурных элементаў, асабліва невялікіх. Выкарыстоўвалі, нават, кажуць, ікар не далецеў да сонца, бо воск растапіўся, яго крылы рассыпаліся, ён упаў на зямлю. І нават, ну, і зноў жа такія больш міфічныя звесткі аб тым, што храм Апалона быў пабудаваны з воска. Ну, воска, ну, словом, гісторыі старажытнай самай, гэта была частка людзей. Яны выкарыстоўвалі ў самых розных функцыях. Гэта медыцына, тая ж самая. Гэта, ізноў жа, упакоўка. Можна было апрацоўваць прадметы або, ну, упакоўку саму, або проста пакрываць сыр воскам, каб гэты сыр проста не псаваўся падчас паходаў або падчас сваё, як бы, падарожжа, можна так сказаць.
Але ж калі мы вяртаемся больш сюды да нас бліжэй да нашай тэрыторыі, то аказалася, што воск за гэты час нікуды не знік, і ён ўсё так жа выкарыстоўваўся ў самых розных зноў жа функцыях. Ну, па-першае, гэта прадмет, тавар знешняга гандлю, і пры тым, што так склалася гістарычна, што ён разам з мёдам і футрам быў асноўным прадуктам. І нават воск правакаваў такія думкі па пераносу сталіц старажытных. Князь там Ярослав Мудры, мне здаецца, я ўжо па імёнах іх не ўзгадаю. У 9 стагоддзі, ну, у летапісах напісана, што вырашаў нейкі момант перанесці сталіцу з Кіева на Дунай. Чаму так? Бо там больш якраз тавараў гэтых воска, мёда і футры экспартавалася, вывозілася, за гэта атрымліваліся іншыя прадметы, роскаш, або там ваенныя прадметы, ну, іншыя, самае рознае, што не здабывалася на пэўнай тэрыторыі. Вось, і воск стаў таксама такім прадметам або таварам, які развіваў цэлыя гарады, рэгіёны. Вось, напрыклад, той же самы Новгород вядомы, это была сталіца воскавого гандлю, па сутнасці. Ну, не толькі ён, конечно, но это адзін з такіх цэнтраў вялікіх. Рыга і Рэвель сталі ў свой час, там 12-14 стагоддзя, таксама сталіцамі, вялікімі сталіцамі воскавого гандлю. І нават купцы там мелі месца і будавалі такое сваю, не ведаю, ну, пасольства назовем гэта так, або мелі пляцоўку ў горадзе, дзе маглі будаваць свае цэрквы, свае там, ну, рэлігійныя установы, дамы свае, склады і гэтак далей. Такая была краіна ў краіне, або горад у горадзе. Вось. І гэтая вось якраз воск быў прычынай такіх, ну, спрэчак, можа нават і боек такіх, ну, не в сэнсе фізічных, а больш гандлёвых такіх войнаў, калі купцы, которые вазілі у Ганзейскі саюз гэты воск, ну, не толькі воск, мы будзем зараз... У тым ліку воск. Да, у тым ліку воск, но але все роўна мы зараз... Мы канцэнтруемся на воску, але разумець, што не толькі воск. Канешне, да, розныя самыя прадукты, тавары вазілі, але ж, канешне, воску ледзь не ў першую чаргу, скажем так, больш. І, канешне, вазілі яны ў Ганзейскі саюз, або ганзейскія купцы проста куплялі, і ў Полацку куплялі, па Двіне лёталі, плавалі, канешне. Ось, і гэты воск прывозілі ў Рыгу і займаліся перапрадажай яго. Ну, адным словом, гэта цэлы было не проста нейкі прадукт невядомы і такі рэдкі, ну, экзатычны. Гэта быў такой тавар, які праіснаваў як аб'ект знешняга гандлю 700 гадоў, адзін з самых такіх доўгатэрміновых тавараў знешняй гандлю. Слухайце, а хіба ў заходняй Еўропе, напрыклад, не было воску? А вот это пытанне вялікае. Конечно, было. Ну, ёсць розныя гатункі воску і нават розныя там віды яго, которые прывозілі і з тэрыторыі там Нямецчыны, з тэрыторыі, ну, я не ведаю, Англія ў той час. Ну, адным словом, все роўно, у Европе таксама ўсё было. Другое пытанне, што як яго лягчэй здабыць ці не. Це ж самае тэорыя Рикардо, которая кажа, што калі ёсць нейкі прадукт, дзе можна адносна яго танней або лепш там вырасціць або здабыць, то гэта такая, ну, тэорыя этих адносных пераваг. Тая ж самая. Вось, чаму вырошчваць апельсіны ў нас, калі іх можна вырошчваць там, дзе поўдзень, і там іх больш можна вырасціць і лягчэй. Тое ж самае з воскам. А чаму тут здабываць было воск лягчэй? А вось пытанне самае галоўнае, адкуль воск узяць? Ён на дрэвах не расце. Так. Яго ў зямлі не выкапаеш, это не камень нейкі. Ось, яго немагчыма, ну, нейк там жывёліну, ну, в сэнсе жывёліну, там, карову нейкую взять, которая воскам будзе там даваць прадукт. Это ўсё ж такі пчала. І гэта той самы промысел, про які мы ўжо казалі раней, гэта бортніцтва, якое было пашырана на тэрыторыі Беларусі, бо былі самі умовы і кліматычныя, і прыродныя. В сэнсе лясы былі, старыя лясы абавязкова, і самі пчолы вадзіліся там не дзякуючы там чалавеку, яны самі вадзіліся, бо яны былі дзікія, а потым, конечно, чалавек уже з імі разам працаваў. Ось, атрымалася, што па колькасці гэтых всіх раёў і ўвогуле пчол, гэта плотнасць большая была, і можна было здабываць больш. Ось, таму і атрымлівалася, што сама пчала вырабляе гэты воск. Ну, спачатку, конечно, не сам воск она вырабляе, на свае соты вырабляе, а потым уже з іх можна было взять той воск здабыць. І гэта просто займаліся людзі, амаль што паўсюдна займаліся гэтым.
У часы Великага княства літоўскага была распрацавана цэлая сістэма ўжо, існавала вось гэтых васкабойняў. Васкабойні гэта установы або карпорацыі, кампаніі, ну, на сённяшні, калі мы лад кажам, якія займаліся якраз выбіццём або не выцісканнем, выплаўкай з сотаў або з вашчыны, выплаўкай таго самага воска, які потым уже экспартаваўся. Уже ў 12 стагоддзі уже былі вядомы гатункі воска, не просто там воск і воск. Это там першы, другі, трэці, чацвёрты, там нават да 6 даходзіла. І асобна вашчына, пры тым, што першы это быў белы, амаль што белы воск, самы чысты. Это самы каштоўны, яго купцы больш за ўсё любілі, скажем так, таму што прыносіў больш за ўсё прыбытку. Да і па прыбытку нават, калі казаць зноў жа сённяшняй мовай, мы кажам, як бы сёння мы кажам пра тое, што было там 1000 гадоў таму. А 1000 гадоў таму былі гандляры, ну, в сэнсе купцы былі, которые займаліся, спецыяльна займаліся гэтай справай. Вашчавікі, да? Васкавікі, которые якраз займаліся, это і была спецыялізацыя. Акрамя таго, ўжо былі, ну, як бы не пасада нават, ізноў жа кампанія, якая займалася бракам воска. Яны шукалі і выбраковывалі нейкую частку воска. І ўжо ў 12 стагоддзі ўжо былі не спробы нават, а сістэмы падробкі воска. А з чаго падраблялі воск? Падраблялі рознымі сродкамі, і гарохавая мука, і нават цэглу таўчоную. Ну, у сэнсе, это хутчэй за ўсё такое пыл, ну, атрымліваецца, да? Потым дадавалі жалудовую муку, ну, або проста цертыя жолуды. І нават да нейкіх такіх прадметаў даходзіла. Археалагічныя нейкія знаходкі ёсць, дзе нават там паламаныя цвікі, ну, адным словом, каб больш цяжкі стаў воск. То есть унутры там нешта клалі. Да, унутры можна замешаць всё, што заўгодна. І сала можна туды, ну, або тлуш сальны можна туды. Это ўсё рабілася, каб вага воска, ну, ўсё ж таки прадавалася па вазе воска, таму, каб яго больш было, больш прадаць і больш атрымаць грошай за это. І гэта ўжо 12 стагоддзе, калі ўжо сфарміравана вот эта сістэма, і гарады, і прафесіі нават. І пры гэтым мы кажам, гарады зноў жа кажам, і тут воск узнікае, але ж сам воск здабываўся па сутнасці, гэта не гарадскім насельніцтвам і не ў горадзе ён здабываўся. Ён здабываўся ў пушчах, лясах і здабываўся тымі людзьмі, якія ізноў жа жылі. А улічваючы, што тэрыторыя ж якая была? Это параслана лесам уся. Вось, тое, што можна было распрацаваць пад сельскую гаспадарку, то распрацавалася бліжэй да гарадоў, бліжэй да паселішчаў, а ўсё астатняе то ўсё ў лясах было. І па сутнасці бортнікі былі такімі не вынаходнікамі, як Магеллан, да? Открывали новыя землі па сутнасці і засялялі новыя землі і там займаліся сваім промыслам. Ну, не это сёння промысел гэта, а раней гэта як прафесія, гэта цэлая галіна гаспадаркі, асобная гаспадарка па сутнасці, бо бортнік мог не вырошчваць нічога, ён просто здабываў прадукты пчалярства і або бортніцтва, пчалярства і просто прадаваў гэта і купляў сабе, што яму трэба было. Вось, і гэта ўсё, ну, адсюль і ствараліся і гарады, развіваліся вельмі хутка, калі шлі тавары, яны шлі. Ось, і гісторыя ж, мы ж як, адкуль мы воск гэта ведаем, што воск, шмат яго было там, ці не шмат, і увогуле гандлявалі ці не гандлявалі. Адкрыйце старажытныя граматы або дамовы гандлёвыя, і вы пабачыце, што там воск нават ёсць, бо все печаткі на воскі заробленыя. Таму што воск быў часткай грамадства, у сэнсе ён заўсёды з ім жыў гэтым грамадствам. Калі хто-небудзь захварэў, то трэба выкарыстоўваць спецыяльна зробленую мазь або пластыр з воска зроблены. Это ж не в 19 стагоддзі, это ж 1000 гадоў таму. Калі зноў жа рэлігія развіваецца актыўна, тут расце колькасць насельніцтва і павялічваецца колькасць прыхільнікаў той ці іншай рэлігіі, а рэлігійную аснову выкарыстоўваюць для сваіх патрэб ізноў жа той же самы воск. І зноў жа развіццё, ну, воск ён заўсёды ішоў разам, або ён трошкі, можна сказаць, папярэднічаў, або станавіўся такім каталізатарам развіцця. Калі ў 15 стагоддзі развіваецца паперная прамысловасць, тут з'яўляецца воск, бо для паперы патрэбен быў воск. Калі трэба было апрацоўваць пергамент або скуру, абутак, адзежа, ну, ўсё што заўгодна, і зноў жа воск. І вось ён заўсёды з людзьмі спадарожнічаў. Ну, то бок, это такі даволі універсальны матэрыял.
Універсальны гэта такі больш хімічны, назовем его сродак, які, канешне, вырабляецца жывой істотай, да, пчалой, але ж ён выкарыстоўваецца ў самых розных прамысловасцях. І вось як яны развіваліся паступова, так і воск заўсёды спадарожнічаў гэтым сім справам развіцця. Давайце некалькі словаў пра эканоміку воску скажам. Наколькі ён быў дарагі альбо недарагі? Можа быць, можна падлічыць, колькі ён у аб'ёмах прадаваўся, нейкія такія дадзеныя ёсць. Да, дадзеных вельмі шмат, і яны все супярэчлівыя такія. Я нават закапаўся нават проста са звычайнай мерай вагі. Бо мы маем, в сэнсе, мы 500 гадоў таму і там 1000 гадоў таму мелі не зусім звычайную для нас сістэму, метрычную сістэму. Мы мелі розныя меры вагі. У Смаленску існаваў свой смаленскі пуд, або васкавы пуд, які якраз выкарыстоўваўся толькі для меры вагі з самого воска, які прадаваўся. Выкарыстоўваўся там кап або капь, выкарыстоўвалася такая мера вагі. І вось тут адразу пытанне, бо ў адных крыніцах там 4 пуды, гэтая капь, а ў іншых там ад 12 пудоў, і ты сидзіш і не ведаеш, што тут рабіць. Але яно магло залежаць нават ад мясцовасці. І вось, нават кажуць, што васкавы пуд смаленскі, ён ж 12 пудоў. А вось астатнія нібыта па 4. Тут нават не ў гэтым справа. Я ўсё ж такі вырашыў падлічыць па іншых там мерах вагі, ўсё ж такі па розных там дамовах, з рознымі там пакупнікамі і прадаўцамі, і прыйшоў да высновы, што прыблізна, значит, 64 кілаграма, это колькі? Это 4 пуда. 4 пуда воска, 64 кілаграма не важыла, а яно як бы абмянялася на срэбра 10 кілаграм срэбра. Вось, я за гэта зачапіўся все ж такі, бо ізноў жа воск гэта з аднаго боку гэта тавар, якім, напрыклад, вы можете разлічыцца. Вы прыехалі, мы зараз уявім, што я вось такі купец-гандляр воскам, я прыязджаю ў Рыгу, я магу воскам разлічыцца як грошамі. Я магу пазыку ўзяць нават у Рызе, магу ўзяць на нейкія там свае патрэбы. Я магу воскам. Магу сказаць, я вам прывезу там 10 пудоў воска і разлічуся з вами. Гэта вось такі вось тавар, які як і грошы. Таму, канешне, можна сказаць, што ён з аднаго боку гэта мяняўся, а з другого боку ён прадаваўся. Мы возьмем все ж такі гэтую лічбу аб тым, што 10 кілаграм срэбра это 64 кілаграма воска. І калі мы просто гэта канвертуем у сённяшнія ўмовы, то мы атрымаем, што кілаграм воска, на сённяшні як бы лад каштуе каля $400, доляры перакладаць. Самі уяўляеце, мы сёння жывем, ў сённяшнім часе, гэта вялікія грошы, а калі мы б жылі з вами ў старажытнасці або ў старажытныя часы, то это было б зусім іншае. Допустим, інфляцыя, там ўсё такое, але ўсё адно шмат. Все роўна шмат, і нават тут галоўнае глядзець не толькі на лічбы, і гэта таксама важна, а і на тое, ці было гэта ўвогуле выгадна каму-небудзь. Калі б гэта было невыгадна, то ён бы і прадаваўся бы нашмат танней па сутнасці. А тут такая штука ёсць. Значит, з тэрыторыі Беларусі па сутнасці воск вывозіўся адразу ў двух накірунках. Я ўжо казаў пра Ганзейскі саюз, гэта Нямецчына, Англія, сённяшняя Францыя, назовем гэта так, там па-рознаму ж і краіны, і мясцовасці называліся. Гэта туды вывозілася. І купцы з гэтага атрымлівалі прыбытак, рентабельнасць або рентабельнасць каля 20% лічылася. Гэта ладна. Яшчэ ж з нашай тэрыторыі вывозіўся той ж самы воск ужо ж па шляху з варэгаў у грэкі, да грэкаў, трохі пазней у 15 стагоддзі ўжо да Генуа, княства ў Венецыі, і там ізноў жа купцы, которые не нашы купцы нават, а менавіта генуэзскія купцы і венецыянскія прыязджалі да нас і куплялі гэты воск. І атрымлівалася, што яны грузілі самыя вялікія свае караблі, так званыя, на 500 тонн, которые маглі перевозіць тавару. Это не значит, што толькі воск на 500 тонн. Гэта могло быць і скура, і футра, і розныя іншыя прадукты, але ўсё роўна воск там меў не апошняе месца. І нават купцы, яны ж такі плылі па Дняпру, там былі свае праблемы ў сэнсе, там і грабяжы былі, разбой быў, таму, канешне, маглі страчваць. Нават купцам з Генуа і Венецыі было выгадна
страціць один карабель там з 3, напрыклад, і прывезці гэта все прадаць, і яны атрымлівалі свой там 25-30, а бывалі і выпадкі, ну і зноў жа гэта все залежало ад года, ад пары года і до 50% рентабельнасць. Вось такая, ну, здаецца, просто эканоміка, але она паказвае, наколькі воск быў не толькі важны, а наколькі ён ўсё ж таки прыбытковы быў. І таму і войны былі паміж гарадамі, паміж купцамі тымі ж самымі. І зноў жа ганзейцы або ганзейскі саюз купцы, яны спрачаліся з Полацкам аб тым, што вы ж нам тут прадаеце неякасны воск, а мы хацім вас якасны купляць. І вось гэтыя дамовы яны заключалі, каб палачане прадавалі ўсё ж такі якасны воск. І зноў жа ганзейскіх купцоў ганялі ў рызе, што вы вазіце таксама якасны. Ну, гэта ўсё спрэчкі былі паміж гарадамі, гэтыя спрэчкі былі паміж купцамі, гільдыямі па сутнасці. І гэта вось якраз воск і быў такім таварам, які заўсёды быў, як пчала ляціць на мёд, такі вось купцы на гэты воск летуць. Канешне, вазілі, канешне, мёд. І я спадзяюся, што ці не ў наступным, ці можа быць і ў гэтым разе, што мёд нам трэба ўсё ж такі падзяляць. Мёд, который мы маем там у слоіку стаіць у нас сёння, і мёд, который вазілі купцы раней. Бо хутчэй за ўсё, і яўна ёсць, канешне, крыніцы гэта, яны кажуць, што мёд гэта як напой, які вазіўся ў бочках і вазіўся немало, і яго выкарыстоўвалі, в сэнсе выкарыстоўвалі, пілі, канешне, пілі і на поўдні, і на поўначы, ўсюды. Гэта такі прадукт, які заўсёды быў як экспартны тавар. Таму мы і кажам мёд, і маем на ўвазе пітны, хутчэй за ўсё, пітны мёд, па сутнасці, на розных якасцей, розных гатункаў, там і зноў жа розных відаў, і воск. І воск як ужо тавар, які выкарыстоўваўся як сыравіна для нейкіх прамысловасцей. Ось, пры тым, што это, ну, нам здаецца, што там воск, а ёсць нават такія сведчанні, што там Васіль нейкі паабяцаў, што прывезе там 10 пудоў воску. Это адзін купец, который вось якраз проста сваім словам бярэ па сутнасці пазыку, або такі, як это сёння, свопы, да, называюць, нафту, калі кажа, што я вам прывезу, і вы там можете купіць. Да? Вось такія 10 пудоў, 160 кілаграм, не так мала воска. Я ў сваёй практыцы колькі я сабраў, ну, за сваі там 6 гадоў, як я збіраю, да, выбіваю гэты воск, то я, можа, кілаграмы 4 толькі сабраў. А чалавек, он 160 кілаграм, это он за один раз прывозіць. Слухайце, атрымліваецца, што вось воск выраблялі, здабывалі бортнікі, вось такія адзінаасобна недзе, потым іх звазілі на нейкія васкабойні, напэўна, і потым уже з гэтых васкабойн, напэўна, купцы нейкім чынам іх куплялі, правильно? Да, па сутнасці, ну, амаль што так. Тут трэба ўлічваць, што ўсё ж такі са стагоддзямі, да, там у 9 стагоддзі, напрыклад, калі было княствы былі, князі былі, ну, па сутнасці ваяры, да, за сваім лідарам, то, канешне, гэта было даніна. Воск і мёд, ну і футра, гэта даніна, гэта падатковая адзінка па сутнасці, дзесяціна, напрыклад, на 10-я частка. І, канешне, яна збіралася з людзей, або там з дамоў, або проста дамоў, двароў, паселішчаў і гэтак далей. Нейкая падатковая адзінка, якая збіралася. Чаму она збіралася? І зноў жа, князі або гарадское насельніцтва, да, там ваяцкая каста, яна выкарыстоўвала для сваіх патрэб. І зноў жа, мёд і воск трэба было, не трэба, выкарыстоўвалі. Мёд пілі, воск зноў жа выкарыстоўваўся для сваіх там патрэб, звязаных з тым, што трэба было нават упрыгожванне рабіць ювелірам, трэба было ліць формы, трэба было апрацоўваць скуры, трэба было апрацоўваць жалезныя прадметы. Ну, адным словам, гэта таксама тавар, які выкарыстоўваўся для сваіх патрэб. Зноў жа, лекавыя патрэбы. І па-другое, гэта тавар экспарту. І нават Олег там у 10 стагоддзі дамову з грэкамі заключыў, па сутнасці, першую гандлёвую дамову, якой было пазначана, што мёд, футра і воск. Адкуль мы ж ведаем гэтыя 3 асноўныя, троіцу гэтую, да, асноўных тавараў. Конечно, да, збіралі бортнікі або людзі, якія займаліся прафесійна гэтым, ну, да, бортнікі. Потым, канешне, гэта або як даніна, або ўжо потым у працэсе вот этого абмену мены, яно даходзіла да гарадскога насельніцтва або да гарадскіх карпорацый, якія якраз былі васкабойні гэтыя, калі выбівалі гэты воск, атрымлівалі ўжо пэўнай якасці тавар для гандлю. І васкабойні маглі трымаць і купцы, яны адразу
ну як бы выбівалі гэты воск і адразу везлі яго на гандль. Знешні, унутраны па-рознаму. І асобна маглі быць купцы, якія прыязджалі просто, ну, як вот ганзейцы, генуэзцы, якія прыязджалі і куплялі на таргах, на рынку, да, на гарадскім рынку куплялі гэты тавар. Вось, і такім чынам гэты вот воск якраз трапляў ад лясоў, да, ад пчалы самой па сутнасці і трапляў ужо ў рукі мастакоў, як я кажу заўсёды, можна прыехаць у Венецыю там ці у італьянскі любы старажытны горад і паглядзець фрэскі, якія або малюнкі, якія маляваў Мікеланджела або Леонардо да Вінчі і зразумець, што там кавалачак воска ёсць і хутчэй за ўсё з тэрыторыі Беларусі. Гэта не абавязкова, але гэта можа быць. І гэта ўжо цікава. Гэта сумесная рубрыка, якую мы робім разам з онлайн-гіпермаркетам 21 век бай. І мы записываем гэты выпуск незадоўга пасля стрэчання альбо грамніц. Гэта свята адзначаецца ў каталікоў 2 лютага, а ў праваслаўных 15 лютага. І гэты час такі пераходны, калі ўжо, здаецца, скончваецца зіма, калі ўжо, здаецца, хутка вясна. І ёсць такая прыгаворка, што люты наробіць плюты. І ў гэты час надвор'е паказвае, якое можа быць лета. Напрыклад, пра грамніцы яшчэ казалі, што да грамніц пільную рукавіц, а на грамніцах у тых самых рукавіцах. Гэта царкоўнае, канечне, свята, але карані яно таксама мае і язычніцкае, таму што, уласна кажучы, лічылася, што ў гэты час можа парагучаць першы гром, хаця здавалася б зіма, які гром, але тым не менш. У народзе так казалі: пакуль гром не загрыміць, зямля не адтае. Пасля грамніц чакалі вось гэтага першага грому, таму што гэта быў першы знак, што хутка надыдзе вясна і цяпло. Чакалі вясновых навальніцаў і дажджоў, таму што лічылі, што гэта спрыяе росту расліннасці. І в народзе верылі, што расліны надзелены вялікай жыццёвай сілай, і вось дапамагчы абудзіцца вось гэтым жывым сілам можна было праз агонь. Так на грамніцы рабілі ляльку з саломы і ўрачыста яе спальвалі. Таксама лічылася, што на грамніцы, калі прагучыць гром, то гэта святы Юрый чысціць сваю стрэльбу і выпрабоўвае яе на чарцях. То бок, калі ён страляе, то грыміць адсюль вось гэтыя грымоты, якія з'яўляюцца з гэтага дня. Але асноўную ролю адыгрывалі свечкі, спецыяльныя вось гэтыя грамнічныя свечкі, пра якія мы пагаворым у наступнай частцы падкасту. І я упэўненая, што у кожнага, напэўна, шмат у каго, вось у бацькоў, асабліва на вёсцы, ёсць гэтыя свечкі. Галоўнай такой функцыяй грамнічных свечак было аберег ад пажараў, якія вызываюцца навальніцамі, маланкамі. Грамнічныя свечкі запальвалі падчас навальніцаў, каб маланка, уласна кажучы, не трапіла у памяшканне і не нарабіла пажару. Сёння ёсць больш, напэўна, эфектыўныя спосабы барацьбы з пажарамі. І гэта і громаатводы, і негаручыя матэрыялы, з якіх можна рабіць дом, менш гаручыя матэрыялы. Сёння воск, пчаліны воск ужо не так шырока выкарыстоўваецца у будаўніцтве, у прамысловасці, таму што ўсё ж такі хімічная прамысловасць, яна пачала выкарыстоўваць іншыя матэрыялы, іншыя сродкі. Усе самыя сучасныя будаўнічыя матэрыялы вы можаце знайсці ў каталогу онлайн-гіпермаркета 21 век бай і можаце скарыстацца прамакодам DZAGEL21 на зніжку ад 3 до 5% на ўсе катэгорыі тавараў, акрамя акцыйных і некаторых брэндаў. Калі ласка, пераходзьце па спасылцы ў апісанні і карыстайце прамакодам. Давайте ад гісторыі вернемся, скажем так, да большай сучаснасці, скажем так, тое, што ўжо больш у нас на памяці. Зразумела, што ў старажытнасці вельмі шырокае выкарыстанне воску было, а вось у, скажем так, у 19-20 стагоддзі у народнай памяці, дзе выкарыстоўваецца воск, усімі, напэўна, усе людзі з гэтымі сутыкаліся. Да, людзі, канешне, сутыкаюцца і сёння, канешне, выкарыстаннем воска. Воск яшчэ не страціў сваю значнасць пэўную. Ось, і, канешне, 100-200 гадоў таму з воска выраблялі, і нават і раней, гістарычныя даўнія часы выраблялі свечкі. І свечка гэта аказалася не такі просты не тавар, нават не прадмет.
бо свечка вырашала лёсы цэлых краін, цэлых тэрыторый вялікіх. Апошні вядомы свечны аўкцыён, на апошнім вядомым свечным аўкцыёне прадалі Аляску, калі што. Вось. Таму свечка вырашала і такое нават. А для чаго яе выкарыстоўвалі? А вось это спецыяльны від аўкцыёнаў. Свечны аўкцыён гэта, значыцца, прынцып, які праводзіцца, калі ўдзельнічаюць там прадаўцы, пакупнікі, ставіцца, запальваецца свечка, ставіцца, і пакуль яна гарыць, можна прымаць стаўкі, тыя прапановы, а калі яна згасне, то ўсё. Это такі элемент верагоднасці. Калі яна згасне, ніхто не ведае па сутнасці, а ў апошні момант яна можа згаснуць. Это такі від. І нават не 100 гадоў, не 150 гадоў, нават недавно яшчэ праводзілі такія аўкцыёны, яны больш датычацца там твораў мастацтва. Это такой больш элітарны, не ведаю, аўкцыён. Вось. І гэта такое больш сучаснае прымяненне той самай свечкі, якую мы ўжо все ведаем добра. Але ж яна не страціла сваю значнасць у рэлігійным асяроддзі па сутнасці і праіснавала да сённяшняга часу. Калі мы кажам пра рэлігійныя установы, то ўсе вельмі лёгка бачылі гэтыя свечкі і самых розных памераў, самых розных відаў. Вось. А калі ж мы кажам 100, 150, 200 гадоў таму, то свечка яна была ў кожнай хаце па сутнасці, бо свечка гэта прадмет, з якім жылі ўвесь год. Гэта не ведаю, як нейкі, ну, сучаснай сёння тэхналогіях няма такого товара, мне здаецца, або прадукта, або рэчы такой, з которой бы жылі. Бо кожнай хаце, калі не было бортнікаў нават, то все роўна шукалі, знаходзілі воск, куплялі яго ізноў жа і выраблялі для сябе грамнічную свечку. Што ж такое грамнічная свечка па сутнасці? Да, мы уже чулі, што ёсць такое свята грамніцы на 2 лютае, 15 лютае, это стрэчанне, сустрэча зімы і лета. Вось, па сутнасці. І гэта якраз і тычыцца гэтага перыяду, прыблізна гэтага перыяду, калі выраблялася свечка, якая потым жыла разам з гаспадаром або з домам, сям'ёй, жыла на працягу цэлага года. І потым яна як генетычны матэрыял, па сутнасці, перараджалася ў наступным годзе. Бо калі не дагарэла, напрыклад, яна за ўвесь год, калі выкарыстоўвалі, то яна пераплаўлялася або дадавалася новы воск і рабілася ізноў жа грамнічная свечка ўжо са старога і з новага. Калі цалкам гарала, значыцца, ну, ўсё роўна нешта, абгаркі гэтыя заставаліся, і таму ўсё роўна пераходзілі на наступны год. Такі не ведаю, як прадмет, які, або рэч, якая магла гадамі, кавалак воску мог ператварацца або транслявацца па сутнасці ў сям'і. А для чаго яна выкарыстоўвалася? Вось, да, грамнічная свечка, яна была, чым яна адрознівалася ад звычайных, якія мы прывыклі, памерамі, канешне. Яна была прыблізна там 35 до 45 сантыметраў. Галоўны яе атрыбут памеру гэтага, для чаго такі памеры, каб можна было яе схаваць, канешне, ў рукаве або дзе-небудзь пад бокам схаваць яе. Таму она прыблізна такіх памераў была. І яна, калі яна нават зрабілася гаспадаром, ну, у сэнсе ў сям'і, то яе трэба было асвяціць у гэты час на грамніцы. І потым яна ўжо набывала нейкую сваю пэўную моц, і яна выкарыстоўвалася на працягу года. Гаспадар звычайна прыходзіў, прыносіў гэтую свечку з храма, каб ніхто не бачыў. Таму хавалі ў рукаў, пад бок яе хавалі, ну, куды заўгодна, пад адзежу, канешне ж. Вось, і калі ўжо прыносіў, то трэба было асвяціць, па сутнасці, свой дом, сваю хату, таму рабілі крыжыкам, апальвалі столь, выкарыстоўвалі так жа, як абарончы сродак ад ведьмы, як мы ўжо чулі, да, вось, ад хлеўнікаў, зноў жа, ну, такі больш міфалагічны пласт выкарыстання. Па сутнасці, стваралі парадак у сваім хаосе, можна так сказаць, або проста асвячалі ўсё сваё багацце, па сутнасці. Таксама свечка выкарыстоўвалася гаспадарамі пры першым выхадзе на палеткі свае, сяўбе, і зноў жа, калі дажынкі былі, і зноў жа выкарыстоўвалі свечку, запальвалі, абыходзілі палеткі свае, каб ізноў жа такая адгалоскі той самай старой магіі, которая або вераванняў, якія існавалі яшчэ там 200 гадоў таму і 150. І, канешне, выкарыстоўвалі таксама, каб лічыць зубы. Да. Калі зубы забалелі, можна пагрызці грамнічную свечку, яны перастануць балець. Ну, невядома, канешне, сапраўды так ці не.
І грамнічная свечка, яна ж таксама была такім сродкам сувязі паміж гэтым і тым светам. З дапамогай грамнічнай свечкі варажылі у свой час, і з дапамогай той же самай свечкі маглі пабачыць хатніка. Это такі больш не казачны, конечно, персонажы, у сэнсе гэта якраз і было частка жыцця у той час і светапогляду. І грамічная свечка, она ў гэтым плане, она як бы была такім сродкам, ліхтарыкам, па сутнасці, на весь год. Яе запальвалі і ў часы радасці, калі нараджалася дзіця, запальвалі ту свечку, выкарыстоўвалі. Калі было вяселле, ладзілася вяселле, таксама яе выкарыстоўвалі. Калі ж зноў жа пахавання, давалі нябожчыку ў рукі гэтую свечку. А пры тым, што бортнікі любілі даваць воск і свечкі даваць маладым падчас вяселля, і зусім не любілі даваць гэта нябожчыку, бо нябожчыкам. Але ж зноў жа бортнікі трошкі пахадзілі, падумалі і вырашылі, як гэта развязаць гэтую праблему. Бо калі даваць маладым, то пчолы вядуцца, а калі даваць нябожчыку, то пчолы не вядуцца, або проста не сядаюць, злятаюць. Адным словам, гэта гора для бортніка. Таму бортнік рабіў две свечкі. Адну ад мёртвых пчол, па сутнасці. Это пчолы, калі загінулі, засталася вашчына, яны вытапілі з гэтага воскі, зрабілі ўжо для мёртвых, для нябожчыкаў свечку. І для жывых, дзе жывыя пчолы, то это зноў жа тая ж самая параўнаўчая, для традыцыйнай культуры зразумелая формула. Жывым, значыць, жыве, мёртвым, значыцца, не жыве. І, канешне ж, свечка яшчэ была якраз тым самым сродкам, і зноў жа, это больш такі нематэрыяльны аспект, это сродак аховы сваёй гаспадаркі ад навальніц, таму яна і грамнічная па сутнасці. Як я ўжо казаў, яна пераходзіла, яна гарэла заўсёды, у сэнсе заўсёды, яе не запальвалі адзін раз, яе запальвалі ў пэўныя моманты. І свечка, па сутнасці, гэта грамнічная была такім сімвалам, назовем гэта так, або просто хатнім агнём, это культ агня, па сутнасці, які захаваўся са старажытнасці і перайшоў якраз у гэтую свечку. Але ж традыцыйнай культуры беларусаў не існуе толькі грамнічнай свечкі і ўсё на гэтым. Яны самыя розныя, ёсць і назвы нават там перадвелікодная, велікодная, чацверговая, вясельная. Яна розныя мае назвы, яны прыблізна все прымеркаваны або да нейкіх святаў вялікіх, або да сямейна-бытавых нейкіх з'яў. І акрамя таго, яшчэ свечка ж не мае традыцыйнай культуры, па сутнасці, яшчэ 100 гадоў таму мела важнае значэнне, бо нават захаваўся такі абрад, называецца свяча. Ён захаваўся на Гомельшчыне, Магілёўшчыне, хаця вядомыя яшчэ сведчанні і пра Палесе туды далей. Гэта такі абрад, які звязаны з якраз культам агню, па сутнасці. Гэта абрад пераносу свечай. Пры тым, што ў вёсках, дзе ён і сёння бытуе, і дзе раней бытаваў, гэта свяча, гэта не толькі можа быць сама свяча васкавая, гэта можа быць і ікона, па сутнасці. А калі мы разглядаем там свечкі, то свечкі там маюць свой пэўны від. Это антрапаморфныя, па сутнасці, істоты такія, якіх упрыгожвалі розным адзеннем. І гэтае свята праходзіла ў 2 дні. Вечарам распраналі адзенне, там розныя тканіны, которые там чаплялі на эту свечку. Яна мае такую чалавекападобную форму, па сутнасці. А наступны дзень яе пераносілі і апраналі. Яна у гаспадара новага існавала і цэлы год яму дапамагала. Калі ж мы яшчэ пра свечкі кажам, то і сёння гэта атрыбут такі і хатні, па сутнасці, бо людзі выкарыстоўваюць яго, традыцыйным грамадстве выкарыстоўваюць якраз такі сродак аховы, сродак не асвятлення, канешне. Бо здаецца, што воск ёсць і можна свечкі зрабіць і свяціць там у хаце, а на самой справе яўных сведчанняў пра гэта няма, што выкарыстоўвалі для асвятлення. Выкарыстоўвалася для асвятлення ў храмах, выкарыстоўвалася ў рэлігійных установах, на нейкіх, зноў жа, сямейна-бытавых святах або з'явах. На дзядах нам запальвалі, на стол ставілі, там пры нараджэнні, зноў жа, гэта ўсё выкарыстоўвалася, але не асвятлення, як сродак асвятлення. І зноў жа, я ўжо расказваў пра абрад свячы, і у Беларусі існуе 2 святы. Атрымалася так, што 2 святы свячы. Это стрэчанне грамніцы, першае свята, а другое – это Мікольшчына.
якая якраз звязана з гэтым вось абрадам пераноса свячы. Пры тым, што гэты абрад, ён мае больш глыбокую і гісторыю, і кантэкст культурны, бо гэта не проста там нейкае там мерапрыемства, як это напісана, зрабілі і ўсё на гэтым. Гэта цэлы сімвалізм. Ось, па сутнасці, гэта такой працяг даўняй гісторыі, стасункаў менавіта таго і гэтага свету, і звязвае якраз часы дагістарычныя, гістарычныя і сучасныя. І сёння гэты абрад існуе, і сёння ён практыкуецца. У маёй вёскі абраду ўжо такога не існуе, хаця я там шукаў яго, мой рэгіён атрымалася, але ўсё роўна засталося толькі вось сама ікона па сутнасці, і ўжо назва свяча ўжо і няма. Ось, так это з гадамі і праходзіць. Недзе ўсё ж таки засталося. Але я хочу сказаць, што звычай свяціць свечку на грамніцы, прыносіць яе дамоў і запальваць падчас навальніцы, ён і існуе. Вось у маёй вёсцы дакладна было. Таму што ў горадзе гэта так не адчуваецца, але на вёсцы, калі навальніца, это вельмі страшна. І калі шугае наўкол маланкамі, хочацца нейкай абароны. І вось гэтая абарона ў выглядзе грамнічнай свечка, неяк заспакойвае. Хаця грымаадвод абавязкова. Я прасіла падпісчыкаў задаць пытанні перад выпускам. Некаторыя мы ўжо асвятлілі падчас размовы, але коротка ўсё адно паўторым. А пытанне ад прыдыбайлавага бровара. Не ўсе. Частку мы апусцім, частку мы асабіста вырашым, адкажем на гэта пытанне. Бортнік раўно пітны мёд, то бок часта бортнікі рабілі мяды. Пытанне. Другое пытанне. Калі рабілі мяды, то ёсць ці асаблівасці нашага пітнога мёду. Напрыклад, часцей рабілі з зёлкамі, хмелем, ды заправай, ці рабілі класічны варыянт, тыя ж палякі толькі мёд ды вада. І ці праўда, што пітны мёд па алтарах залівалі ў асмальны бочку і закопвалі ў зямлю на 10 год? Давайте вось тут адразу комплекснае пытанне. Да. Про пітны мёд давайте коротенько. Коротенько не атрымаецца, але мы паспрабуем. Значыцца, бортнікі сапраўды, да тут нават не то, што бортнікі. Самі жыхары вёсак варылі гэты пітны мёд. Пры тым, што ёсць і варылі, маглі варыць, а маглі проста яго прэсна рабіць, у сэнсе холодная вода, або цёплая вода і сам мёд, і ўсё на гэтым. Самыя розныя былі, нават ужо ў летапісах уже вядомы там каля 5-6 розных гатункаў. Там прэсны, кіслы, з дадаткамі рознымі, таксама з хмелем, не піва, канешне, а просто з хмелем, да? Вось. І, канешне, кожны бортнік гэта робіць, таму што ў яго такая гаспадарка, нават і сёння мы можам глядзець. Вот сёння ёсць у бортніка мёд, а ёсць яшчэ там астача ад гэтага мёду там соты нейкія там з піргой можа быць часткова, або ўжо выцягнуты мёд з аднаго боку, а ўсё одно застаецца. Бортнік не мае права, яму не дазваляе ягоны кодекс, умоўна кажучы, выкінуць гэта ўсё, бо гэта ўсё і воск, яго трэба таксама дастаць. Гэта і таксама прадукты, якая пчала збірала, а бортнікі кажа, што не я ж збіраю, пчала збірае. Вось таму, канешне, ён гэта рабіў, бо рэцэпт, па сутнасці, не такі складаны. Кожны бортнік мае, можа, свае сакрэты, і хутчэй за ўсё мае, але ўсё роўна, гэта вада выкарыстоўваецца, цёплая там, ці халодная, і вось тое, што засталося. Это і мёд, і соты, і праполіс, это ўсё, што пчала нагатавала, прыгатавала, а бортнік это выкарыстоўвае. Таму можна сказаць, што да, кожны бортнік можа, і калі ў яго ёсць жаданне і час это ўсё робіць, ён не варыць, можа быць, свае рэцэпты, але ўсё роўна атрымлівае гэты прадукт. Або шыпучы прадукт, як шампанскае, або ўжо такі настояны. Калі кажам пра бочкі закопаныя, сапраўды лічылася і ў летапісах, і ў гістарычных крыніцах ўжо напісана, не проста там расказана, што былі как-то настояныя мяды называліся, тыя, которые трэба было вытрымліваць нейкі пэўны час. 3, 5, 10, а лічылася, што 25 год это самы лепшы. Нават нейкія такія больш, я не ведаю, казачныя, можа быць, такія згадкі ёсць, што княжы такі мёд это той, который прастаяў, у сэнсе в зямлі праляжаў там 100 год. Ось яго можна там піць. Вот это вот будзе лічыцца супер там нейкі
такі мёд. Элітны. Да, элітныя. Але на самой справе гэта все залежала ад тэхналогіі. Бо калі закапывалі і трымалі доўгі час, это значится працэс вот этой ігры того мёда, другое браджэнне, як там можа называюць спецыялісты, яно цягнецца доўга, бо там холодна і паступова. І таму ён назапашвае там запахі, смакі і все астатняе за доўгі працяглы час. Вось, яны розныя былі. Я, напрыклад, па сабе магу сказаць, што я раблю, як мяне навучылі мае настаўнікі-бортнікі. Вось, все, што ёсць ад пчалы, ад вулля пчалінага, все это закидываецца ў ёмістасць, і потым, ну, там цёплай вады можна дадаць. Можна гарячай нават, ну, наварыць. Два розных падыхода. І атрымліваецца вось такі напой нейкі. Там няма нічога, акрамя па сутнасці мёда, праполіса, перагі, пылка, і можа яшчэ нейкіх там элементаў і ну, воск там таксама ёсць, все роўно трапляецца. Вось, вядомы также і ў этнаграфічных розных крыніцах, вядомы таксама з вот такія мяды з дадаваннем хмелю, і зноў жа дадаваннем соладу, ну, як бы не як піва робіцца. Ну, піва можа быць там нейкі іншы працэс, але это вот менавіта мяды, просто дадалі для смаку. Даданне розных сушаных ягад, дадание яблыкаў сушаных, одним словом, садавіну, акрамя гародніны, мне здаецца, гародніну не дадавалі. Вось, а вось садавіну і ягады лёгка дадавалі. Таму самыя розныя гатункі. Я упэўнены, што калі пашукаць менавіта вось гэтыя рэцэпты, то там будзе зразумела, што варылі самае рознае. І тое, што вот слухач нас паважаны спытаў, што як палякі проста вада і мёд, ну я не ведаю, ну мне здаецца, самы просты напой, які хутчэй за ўсё і ў 9 стагоддзі так рабіўся, вада і мёд. Потому что ну, нават і сёння вось спецыялісты, якія займаюцца эксперыментальнай археалогіяй, яны якраз робяць такія вада і мёд. Ну, толькі што варыць гэта ўсё. Вось вельмі просты адказ. Ну, то бок вада і мёд гэта база, а астатніх гэта ўжо на густ бортніка на свой бортніка і той, хто спажывае па сутнасці. Бо князі, напрыклад, 1000 гадоў таму самі не рабілі, у іх былі спецыялісты, якія гэта рабілі. Вось таму было вось кухмістару даюць яму заданне. Трэба смачнае нешта зрабіць. Ён зрабіў. Дзякуй. А яшчэ пытанне ад Александры Володзіны. Ну, часткова мы пра яго гаварылі, але часткова не. У нас ёсць крыніцы пра гандаль воскам з Новгарадам і Ганзай, а пра нас у іх ці ёсць крыніцы? Якія былі кошты на воск? Ці былі гісторыі махлярства? Ці былі гісторыі свечкавага шаленства на захадзе? Як мы прамаргалі і недзе на захадзе прыдумалі новыя метады пчол, пчалярствам, я думаю, маецца на ўвазе, і гандаль загнуўся. Это вот амаль што такая эвалюцыя вось гэтых адносін, гандлёвых адносін паміж рознымі краінамі, рэгіёнамі. Ну, Новгород, конечно, зразумела, гэта такі быў цэнтр, таму просто купцы маглі з Полацка лёгка ў Новгород прыплыць і прадаць свой прадукт. Я ўсё ж такі сустракаў крыніцы, я не назову аўтара, но это ізноў жа аглядальная крыніца, дзе якраз расказана, што ёсць дамова паміж ганзейскімі купцамі, якія мелі права купляць толькі 5 пудоў мёду ў Полацку. Яны да Полацка даплывалі, і гэты шлях вельмі лёгкі для ганзейскіх купцоў было, бо з мора ў Рыгу, з Рыгі паплыў па Двіне і трапіў у Полацак, і ўсё там сабраў, што трэба было, і купіў. Таму, канешне, гандлёвыя сувязі Полацка і ўсе якраз паўночных купцоў краін ён існаваў, і это быў не меншы. І таму Полацак з Новгарадам спаборнічалі паміж сабой не ў сэнсе, што хто больш нагандлюе тым воскам, а ў сэнсе, што дзе якія ўмовы былі большыя. Мне просто падаецца, тут трэба глядзець вельмі уважліва на магчымасці ізноў жа Новгарада як транспартны хаб, ну, ў сэнсе лёгка дабрацца да яго з мора, напрыклад, і якія ізноў жа прыродныя ўмовы. Вось. Это одно. И другое. Кошт воска. Ну, я уже рассказывал про кошт этой воска. Ён нават скажем так, ёсць яшчэ такія сведчанні, што за 1560-1600 год воск падаражэў на 80%, за 40 гадоў на 80%. І прыблізна ён каштаваў, калі ў 1560 годзе каштаваў прыблізна 4, там, каля 4 франкаў. Ну, франкі гэта 3,5 грамы золота. Ну, такая
монета, назовем так гэта яе, то ўжо у 600 годзе ён стаў каля там 9, але ізноў жа трэба вельмі уважліва глядзець кожны год, бо бывалі часы, перыяд гэты нават, калі воск таннеў значна і калі ён даражэў значна. Вось. І, значыцца, больш тут не пытанне, ці знайшлі нейкае іншае пчалярства на заходніх краінах Европы, што стала менш гандлявацца воск. Воск гандляваўся да там 17 стагоддзя, нават да 19 стагоддзя яшчэ быў як частка знешняга гандлю. Але ж вось развіццё прамысловасці, развіццё іншых элементаў, хімічных элементаў і выкарыстанне іншых элементаў у прамысловасці, ён, канешне, памяншаў попыт на сам воск, таму он стаў менш прадавацца. І другое, ўсё ж такі пачалі з'яўляцца замест ізноў жа васкавых свеч з'яўляцца іншыя віды свеч і элементаў, з якіх яны зробленыя. А гэта адно, а другое ўсё ж такі, калі няма магчымасці па нейкаму высокаму кошту купляць, то знаходзілі нейкія альтэрнатывы. Таму это ўсё эканоміка. Мне здаецца, так будзе правільней казаць. Так, пра гісторыю махлярства мы сказалі, а вось свечкавае шаленство. Не зусім зразумеў, што это можа быць. Магчыма, гэта якраз у там не 15-м, канцу 15-го, пачатку 16-го стагоддзя такая з'ява атрымалася, што ў заходняй Еўропе пачало больш шырока выкарыстоўвацца воск для менавіта свячэй. Я магу такую гіпотэзу выказаць, што, хутчэй за ўсё, пачало больш актыўна развівацца менавіта вось гэтая частка рэлігійная, в сэнсе манастыры, храмы і гэтак далей розных канфесій. І з іх ростам, вялікім ростам, попыт на свечы, па сутнасці, вырастаў. Это магчыма такая. Вось. Але ж я пакуль не сустрэў такога тэрміна, як свечное шаленства. Вось. Будзе цікава, калі хоць нейкая там будзе зачэпка, што гэта такое, будзем вырашаць тады. Добра. І апошняе пытанне ад юзера А з Тэлеграм. Такое яшчэ пытанне. У чым адрозненне борці ад вулля ў пчалярстве, чаму борці саступілі ў вуллям і ці практыкуецца ў Беларусі борці да гэтага часу? Ха-ха. Да, это пытанне вельмі добрае. У 17 годзе бортніцтва стала гісторыка-культурнай каштоўнасцю Беларусі, у 20 годзе сусветнай спадчынай ужо. Сапраўды існуюць людзі, сем'і існуюць, не людзі, а сем'і цэлыя, якія практыкуюць і не проста практыкуюць, яны транслююць гэтую традыцыю ад сваіх там прадзедоў, дзядоў, і яна там цягнецца не адзін год, а ўжо стагоддзямі. Вось, сапраўды, да, значыцца, вуля і калода ад борці дупла адрозніваецца тым, што ў першым выпадку гэта, скажам так, мёртвае дрэва, у якім зроблена дупло, а ў другім выпадак это жывое дрэва, дзе зроблена дупло. Скажам так, што сапраўды існуе і тая форма, і дупло ў жывым дрэве, і дупло, як бы калода вулей. Вось, наколькі яно пашырана, тут цяжка пакуль казаць, бо па маіх там сведчаннях, што у нас застаўся такі больш, скажем так, плотны рэгіён, гэта Палессе і ядро ў Лельчыцкім раёне, дзе захавалася і сама традыцыя, і самі падыходы, практыкі, і людзі, і сем'і, якія гэта займаюцца як звычайнай, як частка іх жыцця, па сутнасці, звычайна як частка іх гаспадаркі. Розніца амаль што няма, акрамя адной. Акрамя таго, што мы кажам жывое і мёртвае дрэва, тое, што калода ўсё ж такі больш зручны від вулля, закрытого вулля на самой справе, які дазваляе трошкі больш гібка, гнутка рэагаваць на навакольнае асяроддзе. У сэнсе, што мы калоду можам, у прынцыпе, знайсці дрэва і туды яе павесіць. Але ж борць мы не можам знайсці, зрабіўшы аднойчы борць, яна ўжо там і застанецца назаўсёды. А калоду вулей можна яшчэ сцягнуць, скінуць з дрэва і перацягнуць у іншае месца. Вам для прыклада, просто калі борць уже зрабілі, то калі туды пчолы не селі 1, 2, 3, 5 гадоў, то уже як бы нічога не зробіш. Уже чакаеш, сядуць яны туды, або не сядуць. А калоду вулей, напрыклад, у мяне там было калода, павесіў, і яна там 4 гады правісела в адным месцы, скінуў я яе, перацягнуў на другое дрэва,
у 10 метрах ад гэтага, і туды ўжо пчолы сядаюць. Вось які прыклад. Да таго ж, ўсё ж такі гістарычна так склалася, мы зноў жа вяртаемся да гэтага выразу, што калі губляюцца або страчваюцца лясы старыя, дзе есть дуплістыя дрэвы, дзе есть старыя дрэвы, то тады, канешне, няма як бы таго асяроддзя, не хапае таго асяроддзя, дзе будуць больш развівацца тыя самыя дупла або борці. Але я так разумею, тут хіба маецца на ўвазе вуллі ў сэнсе рамачныя вуллі? Калі рамачны вуллі, то это зусім іншая гісторыя. Рамачны вуллі мае там 100, ну ўжо пад 200 гадоў гісторыю, і гэта такі, як на сучаснай мове казаць, гэта кантралюемы вулей, кантралюемае асяроддзе пчол, дзе мы кантралюем пчол, што яны робяць, як яны робяць, і мы можам з імі стасавацца і кантраляваць. Вось, а вулей, который ў бортніцтве, гэта больш дзікая частка існавання пчалы, гэта больш такі натуральная, можна сказаць. Мне падабаецца, што выраз бортнікаў, што яны глядзяць пчол, да? Што яны іх не вырошчваюць, не кантралююць іх, а яны іх глядзяць. Ну да, это і хаджаць, і глядзець. Тут розныя, можа быць, і такія дзеясловы. Самае галоўнае, што бортнік як бы лічыць і сёння, да, у 2025-м, я казаў, у 2024-м і гэтых далей гадах, ён лічыць пчалу гэта часткай жывой істотай, не проста насекомым, а жывой у сэнсе часткай сям'і. А вось гэта дзіўна, канешне, але гэта і сёння працуе. Не працуе, а жыве гэта сёння. І таму, канешне, яны нават, я ж кажу, яны не кажуць, я там пайшоў збіраць мёд, я там мёду назбіраў. Яны же все роўна кажуць, я пойду пагляджу пчол. І галоўна ім, ну, вот, і мне самому нават, я гляджу, жывуць пчолы, там, ўсё, ім хопіць там на зіму, уже радасці, там, поўныя штаны, уже бегаю по таму дрэву, як вавёрка, таму што пчолам хапае, значит, зіму пережывуць, все, самае галоўнае. І, канешне, да, бортнік такі ж самы чалавек, яму хочацца мёда, як і медведю, всім хочацца мёда, але у яго ўсё роўна гэта установка яшчэ існуе, это вельмі важна. Таму это і ёсць той самы код бортніцтва, который дайшоў з тых самых сівых стагоддзяў 9-го, там 7-го стагоддзя і нават да нашай эры і дайшоў да 2025 года. Дзякуй вялікі за расповед. Калі вы даслухалі да канца, я вам вельмі ўдзячная. І тут вас чакае цікавая інфармацыя, таму што неўзабаве пасля публікацыі гэтага выпуску у Інстаграм будзе разыгрывацца сапраўдная свечка з бортнага воску. Калі ласка, пераходзьце па спасылцы ў апісанні, падпісвайцеся на мой Інстаграм падкасту і удзельнічайце, калі ласка, у розыгрышы. Дзякуй вялікі, Іван, за ваш расповед, за то, што захоўваеце такі цікавы промысел, і няхай вас вашыя пчолы вядуцца, і ім хапае і мёду, і ўсяго. Дзякуй вялікі, што даслухалі. Спадзяемся, мы яшчэ не раз сустрэнемся, так, каб абмеркаваць іншыя яшчэ тэмы, которые цікавыя і звязаныя з бортніцтвам. Калі у вас з'явіліся пытанні, калі ласка, пішыце каментары альбо тут, альбо пішыце пытанні, каментары Івану. Спасылкі на яго праект будуць таксама ў апісанні, там Інстаграм, і Фейсбук, і Тік-Ток, і ўсё, што заўгодна. Дзякуй вялікі, што слухаеце, дзякуй за вашу падтрымку. Карыстайцеся промакодам Дягіль21. Калі ёсць такая магчымасць, падтрымлівайце падкаст на платформе Patreon альбо Buy Me Coffee. Я ўдзячная усім тым, хто ўжо падтрымлівае так, як можа. І да новых сустрэч. Пакуль.